Кася, Лесик, супакойвайтеся. Прывітанне, сябры. У наших зайцоў сёння вельмі вясёлы настрой. Самі бачыце. Перадача ўжо пачалася. Супакойвайтеся, чуеце? А мы не хочам. Мы хочам бегаць і весяліцца. Зараз ты. Вы нават з гледачамі не павіталіся. Салют! Кася, доганяй. І вось так усю раніцу. Ужо голова кругом ідзе. О, я ведаю, што мне дапаможа. Я ж казала, што лепшая зародка – гэта вясёлая гульня. Так, добра набегаліся. Ой. Ой, а наша Ля музыку слухае. Нават вочы заплюшчыў. І зусім нас не чуе. Зараз праверым. Ілля, мы тут. Не чуе. Здорово. Зараз посмяемся з яго. Ілля, а можна мы возьмем усе твои шыткі і раскалякаем іх? Ілля, а можна мы пораскидаем усе твои цацки и скажем, что гэта ты? А можна мы з'ядзім усе цукерки, а яшчэ мармеладкі, шоколадкі, зефіркі і з тобой не поделимся? Ура! Цяпер мы можем рабіць што заўгодна, і ніхто нас не спыніць. Ой, звалілася. Кася, ты там як? Нічога, толькі нос вельмі баліць. Я на яго прызямлілася. Давай лапу. Ой, я не достаю. Ой, што ж рабіць? Ой, Ілля, дапамажы. Гэтыя навушнікі, Ілля, знімай іх зараз жа. Лесик, ты чаго? Ну, нарэшце. Што здарылася? Кася под стол звалілася. Дапамажыце! Бедная, зараз. Ой, дякую. Ты цэлая? Цэлая. Не ведаю, як гэта я. А я ведаю, вы так разгуляліся, што нічога вакол не заўважалі. І вось і здарылася. Усё, Кася, болей бегаць не будзем. Не будзем. А давайте, каб вы зусім супакоіліся, мульцік паглядзім. Глядзім. А зараз давайте праверым, ці добра вы ведаеце жыхароў акіянаў. Давайте. Ты ўжо нешта для нас падрыхтаваў? Вядома. Вось, напрыклад, як вы думаеце, хто гэта? Расліна ці жывёла? Гэта ж нейкі кактус. Дык вы думаеце, гэта расліна? Ну так, а як жа інакш? А між тым, гэта жывёла. Называецца яна марскі блінны вожык. Гэта вожык? Ой, не могу. Да яшчэ з блінцамі на іголках. А вось гэта расліна ці жывёла? На кветку падобная. Вельмі. Ілля, калі раней была жывёла, то гэта дакладна расліна. Думаеш? Упэўненая. Лесік, гэта расліна. І вы зноў не ўгадалі. Гэта таксама жывёла. Называецца марскі анямон. Драпежны, між іншым. Ну ты падумай. А выглядае такім бясшкодным, прыгожым. У марах і акіянах шмат дзівосаў. Пазнаёмцеся, напрыклад, з рыбай-скарпіёнам. Ой, якая незвычайная. Сустрэнеш і за рыбу не палічыш. А так выглядае марскі сіні акунь. Зусім на рачнога акуня не падобны. А які вялікі? І колер у яго незвычайны. Сіні-сіні. А вось тут вы рыбу бачыце? Не, толькі камень нейкі. Дык гэта і ёсць рыба. Яна так і завецца. Рыба-камень. Сапраўдны майстар маскіроўкі. Калі не паварушыцца, можна ўвогуле яе не заўважыць. Убачыш такую, спалохайся і ходу ад яе. І правільна, яна вельмі ядавітая.
нас вырашыў канчаткова запалохаць. Хопіць на сёння тваіх дзівосаў. Давай лепей што-нибудь вясёлае паглядзім. Напрыклад, мультик? Во-во, паспяваем і патанцуем разам з Буронкай Дашай. А я і не супраць. Глядзім. Лесик, а давай пейзаж намалюем. Добра, давай. Толькі у нас мало фарбаў. Зялёная, жоўтая, сіняя і ўсё. Хлопчики, а што вы робіце? Картину маляваць збіраемся. На ёй будзе траўка, рэчка, блакітнае неба і аблокі. Ух ты! А яшчэ прыгожы рознакаляровы мяч. Здорово! А можна я вам дапамагу? Можна. Нам якраз трэба збегаць яшчэ за фарбамі. А ты пакуль рэчку намалюй. Зможаш? Да я галоўны спец па рэчках. Толькі акуратна. Не хвалюйцеся, бяжыце, бяжыце. Рэчка, значыцца. Эй, гэта лёгка. Зараз так намалюю. Хлопчыкі ад шчасця да столі падскочаць. Толькі чаму рэчку? Хай гэта будзе мора. А я буду мастак-марыніст. Як Айвазоўскі. Здорово придумала. А вы, сябры, пакуль мультфільм паглядзіце, добра? Самае сіняе ў свеце, мінскае мора маё. Цяпер прыгожа сіняе мора. А вось і мы. Як поспехі, Кася? Выдатна! Я ўжо ўсё намалявала, глядзіце. Ой, а чаму ты ўвесь ліст сінім замалявала? А хіба не зразумела? Гэта мора. Але мы прасілі цябе рэчку намаляваць. А я вырашыла, што мора лепей. Яно такое вялікае, такое глыбокае. У ім жывуць розныя рыбкі. Ну ты ж сам, Лесик, расказваў пра падводныя дзівосы. Ну і дзе яны? Там, у глыбіні, іх проста не відаць. Але яны ёсць. Эх, Кася, Кася, нічога табе даверыць нельга. А што вам не падабаецца? Ну дзе цяпер будзе наш пейзаж, які мы з Лесікам збіраліся намаляваць? Наша траўка, аблокі і стракаты мячык. Ты ўсё сапсавала. Да я хацела дапамагчы. Дзякуй, вялікі, дапамагла. Давядзецца ўсё спачатку пачынаць. Прабачце мне, я вас подвяла. Кася, не сумуй. Ты просто перастаралася і парушыла галоўнае правіла дапамогі. Якое? Дапамагай, а не перашкаджай. Вось каб ты зрабіла ўсё так, як папрасілі. А калі захацела што-небудзь змяніць, параілася? Тады б гэта была сапраўдная дапамога. Я ўсё зразумела і болей так не буду. Вось і добра. А вы дазволіце мне выправіцца? Вядома, дазволім. Мы ж сябры. Намалюем усё нанова. Пасля праграмы. Ура! Дзякуй вам! І на гэты раз я вас не падвяду. Добра, добра. І твоє сіняе-сіняе мора хай так і застаецца. Здорово! Я ў ім рыбак усё ж намалюю. Будзе прыгажэй. Добра, добра. А зараз, дзяўчынкі і хлопчыкі, падышоў час развітвацца. Да пабачэння, сябры! Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!